Кожны з нас гэта цэлы свет, гаворыць моя сённяшняя суразмоўца, пісьменніца, навуковы супрацоўнік музея Петруся Броўкі Дар'я Карчашкіна. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вітаю вас, Дар'я. Скажыце, калі ласка, вось вы кожны дзень, акрамя выхадных, прыходзіце на працу у дом Броўкі. Гэта музей, але гэта ягоная кватэра, там ён жыў сям'ёй. Вось як вы адчуваеце прысутнасць Петруся Устиновича і наколькі гэтая прысутнасць уплывае на вашу творчасць, на вашу навуковую і пісьменніцкую дзейнасць? Канешне, без прысутнасці ў нашай працы нікуды, таму што кожны дзень сутыкаешся з нейкімі звесткамі, фактамі, з нейкім абавязкам і адчуваннем, што ты мусіш несці лёс і творчасць гэтага чалавека ў масу, але ў любым выпадку кватэра стварае сваю атмасферу, бо кабінет паэта, дзе ён працаваў, ствараў, жыў, рэчы, якімі ён карыстаўся, канешне, яны ўсе ствараюць такі вельмі моцны эфект прысутнасці. Ну вось бабруйская школьніца думала ці не думала, марыла ці не марыла працаваць у музеі, знаёміцца з творчасцю беларускіх пісьменнікаў, блізка пісаць, потым сама друкавацца. Ведаеце, зусім не. Школьныя гады гэта было нешта абсалютна далёкае ад таго часу, дзе я знаходжуся цяпер. Насамрэч, я і не збіралася паступаць на філфак. Гэта было нейкае такое раптоўнае рашэнне, літаральна за некалькі месяцаў да паступлення. Я заўжды любіла чытаць многа, і мне гэта падабалася, можа быць, больш, чым, не ведаю, камп'ютарныя гульні ці нейкія іншыя рэчы, якімі цікавяцца школьнікі. Але я і не думала, што вось так закруціцца ў выніку жыццё. Я грала на гітары ў ансамблі, вось, слухала музыку, чытала, хацела паступаць на праграміста. Але ў апошні момант я зразумела, што праграмаванне, якое нам даецца на курсах адораных праграмістаў, яно цікавае, бо для нас прыдумляюць розныя задачкі. Там, напрыклад, две птушкі сядзяць на правадах, і трэба скласці там нейкую задачу з рандомнымі элементамі, якая птушка зможа збіць іншую, у залежнасці ад таго, якая камбінацыя лічбаў там будзе. А потым я зразумела, што ў дарослым жыцці не будзе задачак пра птушак. Там будзе сур'ёзная аднатыпная праца, кожны дзень нейкія коды, і раптоўна я зразумела, што тады трэба звязваць жыццё з нечым больш творчым, таму гэта быў філфак. А вось Петруся Броўку вы чыталі ў школьныя гады? Вядома, Петрусь Броўка, ён у школьнай праграме, гэтыя, калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы, здаецца, са мной як бы назаўжды, але насамрэч яно, ведаеце, зусім не атаясамлівалася з тым паэтам, з якім я маю справу зараз. Бо Петрусь Броўка, скажам так, у школьнай праграме пададзены як ікона, як бронзавы бюст, як такая грунтоўная фігура, постаць нашай літаратуры, нашай гісторыі, культуры, а для жывым сапраўдным чалавекам, сваяком па-свойму, нейкім блізкім, родным ён мне стаў з музея, нават не з часоў філалагічнага факультэта. Бо у музейныя часы, калі ты бачыш, як чалавек жыў, чым ён цікавіўся, як жыла яго сям'я і якія цікавыя варункі ў жыцці яго сустракаліся, то, канешне, чалавек ажывае. І ты разумееш, чаму ён пісаў так ці інакш, чаму звяртаўся да такіх тэм ці да іншых, як сябраваў, якім быў гасцінным, ветлівым. І гэта стварае свой плён насамрэч. Таму я б адказала так, што я не ведала Петруся Броўку да музея. А Элаізу Пашкевіч, цётку? Шчыра сказаць, я задумвалася пра гэта, і я ўвогуле не памятаю цётку ў школьнай праграме. Я разумею, што яна там ёсць, але неяк гэта прайшло міма. Ну, ведаеце, школьныя гады яны насычаныя, шмат прадметаў, плюс у старэйшых класах, напрыклад, у мяне быў фізіка-матэматычны профіль, і увага ўся была ў гэтыя прадметы, таму, магчыма, я проста гэта прапусціла. Канешне, імя Элаізы Пашкевіч было на слыху, больш-менш нейкае ўяўленне было, але знаёмства з яе творчасцю я, можа быць, вельмі і рада, што яно ў мяне пачалося з пачатку навуковай дзейнасці. Мой навуковы кіраўнік, мой, па сутнасці, бацька ў беларускую літаратуру, Ігор Мікалаевіч Запруцкі, ён прызначыў мне гэтую тэму,
і сказаў: ну, пазнаёмся з аўтаркай, вось 2 тыдні у цябе ёсць, і тады будзем думаць, у якім накірунку будзем пісаць курсавую працу на той момант. І я чытаю, я разумею, што гэта неверагодны аўтар, як я магла яго прапусціць, гэта ж проста нейкая такая постаць, не падобная ні на каго і ні на што. Ну, вось мы зараз гаворым пра прафесійную, пра літаратуразнаўчую работу. А вось калі звярнуцца да вашых твораў, калі напісалася першая? Першы мой твор, ён прысвечаны Янку Лучыну. Гэта аўтар 19 стагоддзя, адзін з грунтоўнейшых аўтараў нашай літаратуры. І чаму я ўзялася менавіта за гэтую персаналію ствараць яго мастацкую біяграфію, бо па сутнасці Лучына мяне прывёў у беларускую літаратуру. Недзе на другім курсе я рыхтавалася да заняткаў на калідоры філфаку і чытала Янку Лучыну, якога нам якраз такі задалі. І вось гэта быў той самы шчоўк. І нешта я адчувала, што Янка Лучына, як такая постаць, якая прывяла мяне на гэты шлях, мусіць быць добра апісана. І я б сказала, што да напісання я першапачаткова падыходзіла не як аўтар, бо такога досведу ў мяне не было, а падыходзіла як літаратуразнаўца. Я старалася стварыць такі твор, які не можа не спадабацца, як мне падавалася. Канешне ж, гэта ўсё суб'ектыўна. І шчыра скажу, гэта шмат пакут прынесло. Гэта заняло ў мяне не 1 месяц. Пачатак быў напісаны недзе ў маі, потым быў перапынак да жніўня, потым я да гэтага звярнулася і катавалася яшчэ весь верасень. Але ведаеце, як казаў Эрнест Хемінгуэй, што пісьменніцтва — гэта цудоўная праца, калі ты сядаеш за друкарку і пачынаеш сцякаць крывёй. Вось, напэўна, у мяне так гэты працэс адбываўся, але я зразумела, што хачу працягнуць. Калі я дапісала і даслала гэты тэкст, я не чакала добрых водгукаў, але мне патэлефанаваў Ігор Мікалаевіч, які займаўся гэтым праектам рэанімацыі, і сказаў: ну, слухай, гэта вельмі добра. А Ігор Мікалаевіч чалавек сур'ёзны, ад яго не так ужо і проста атрымаць нейкую пахвалу. Ну, а вось чаму Даня Ратайчык? Это, ну, вот, жаданне прыдумаць сабе псеўданім. У мяне была такая ўнутраная неабходнасць быццам бы стварыць сабе дадатковую асобу. І сам псеўданім Даня, мяне так называюць. Звычайна сябры, блізкія людзі, усе завуць мяне Даня, на працы усе завуць мяне Даня, і гэта проста маё імя ў скарочанай форме. А Ратайчык, насамрэч, гэта магла б быць вельмі цікавая гісторыя пра нейкі старажытна-беларускі корань Ратай, ці, можа быць, пра дзявочае прозвішча маці, але насамрэч гэта прозвішча музыканта, аднаго, які мне вельмі падабаецца, Петр Ратайчык. І я проста вырашыла ўзяць яго прозвішча, чаму не? Вось яно і замацавалася. Калі вы ўжо пачалі гаварыць, вот такое імя досыць рэдкае, Дарыя. Гэта як яно атрымалася, такое імя? Як мне распавядалі мае бацькі, яны хацелі назваць мяне Валерыя. І да апошняга меркавалі, што назавуць менавіта так. Але вось ёсць такая ў нас сямейная легенда, што ім гэта імя прыснілася ў адну ноч. Яны прачнуліся і сказалі адзін аднаму: ну ўсё, называем вось так. І насамрэч з такім імём жыць гэта цудоўна, але сустракаешся з рэгулярнымі праблемамі, таму што ўсе блытаюць з імём Дар'я, спрабуюць назваць Даша. І гэта цяжкавата, таму што ўсім трэба тлумачыць, што гэта адна літара, але гэта розныя імёны. Ведаеце, не ўсе людзі першапачаткова прымаюць сваё імя. Асабліва ў дзяцінстве, у дзяцей часта бачыш, што там дзяўчыну завуць Кацярына, а яна хоча быць Наталляй там. І, напэўна, момант прыняцця майго імя, вось такога незвычайнага, такога, якое кожны можа не з першага разу выгаварыць, я прайшла. Я люблю тое, як мяне завуць, і псеўданім — гэта не пабег ад імені. Гэта проста спроба дадаць сабе шырыні. Напэўна, мяне проста не заўжды хапае на ўсё, што я раблю. Ну вось Даня Ратайчык выдасць кнігу прозы? Хацелася б. А ўжо падрыхтавана? Цалкам не, але ёсць ідэі. Ведаеце, пакуль што я б не хацела вельмі моцна разганяцца. Як я вам ужо казала, што калі я магу не пісаць, я не пішу. Ёсць пакуль што задумкі на цыкл апавяданняў, на даволі балючыя тэмы, але ж пра якія трэба казаць. У цэлым хочацца звярнуцца да такой жаночай літаратуры. Ведаеце, ёсць такое адчуванне, што мне гэтага мала. Канешне, сучасных аўтараў многа, і многія спрабуюць розныя накірункі, але хочацца стварыць, напэўна, тую жаночую літаратуру, як я яе бачу і адчуваю.
І калі б выдаваць не зборнік апавяданняў, а якую-небудзь грунтоўную кнігу, тому што я думаю, я аднойчы паспрабую сябе ў шырокім якім-небудзь жанры, напрыклад, у рамане, я разумею, што гэта будзе вялізная кніга пра каханне. Бо, ведаеце, у нашай літаратуры гэтага, на мой погляд, не хапае. Вядома, кахання шмат, вобразы кахання ў таго ж Караткевіча, да, у Шамякіна, але гэта заўсёды звязана з іншымі тэмамі. Бо, канешне ж, мы краіна, якая мае вялікую гісторыю, багатую, і абмінуць тэмы нейкія сацыяльныя немагчыма ў літаратуры. Канешне, гэта жыве, і кожны гэтым жыве, і хоча пра гэта напісаць. А па сутнасці твора, які апісвае менавіта каханне як агромнае пачуццё, якое па сутнасці кіруе кожным чалавекам і цэлым светам, такога, як я яго адчуваю і бачу, я і не сустракала. І чаму б не паспрабаваць закрыць гэтую нішу? А вот ваша літаратуразнаўчая работа, вось вы неяк сказалі, што ў нас ёсць свае бадлеры. Што вы мелі на ўвазе? Ёсць і аўтары па-свойму недаацэненыя. І ў тым ліку для мяне гэта і Алаіза Пашкевіч-цётка, пра якую я вось літаральна нядаўна скончыла чарнавік дысертацыі. Гэта аўтар, які увайшоў у нашу літаратуру, чамусьці запомніўся менавіта як паэт, але проза цёткі – гэта выключная перліна ў нашай літаратуры, на якую, ну так скажем, немагчыма не звярнуць увагі. Але, на жаль, чамусьці мала хто звяртае. Вось вы так цікава расказалі сваю думку, што я нават перагледзеў пытанні нашай апытанкі, і першае такое пытанне я пастаўлю такім чынам. Ну вось каханне. Вы сказалі пра каханне, пра творы пра каханне, лірыка, грамадзянскасць. Вот у таго ж самага Петруся Броўкі шмат лірычных вершаў пра каханне. У цёткі шмат вершаў грамадзянскіх такіх, публіцыстычных. Вот скажыце, калі ласка, грамадзянскасць, лірычнасць, патрыятызм у паэзіі, у літаратуры увогуле – гэта абавязковая задача літаратара? Калі ты аўтар беларускі і знаходзішся ў гэтым кантэксце, нейкім чынам выхоўваешся тут, атрымліваеш нейкія свае першыя крокі, гэта ўсё роўна наш беларускі вопыт. І спрабуючы адпавядаць, магчыма, нейкай іншай традыцыі, звяртаючыся да чагосьці, ты ўсё роўна будзеш беларусам у сваім творы. Назавіце, калі ласка, 3 самыя цікавыя, на ваш погляд, факты з жыцця Петруся Устиновича Броўкі. Ён пачынаў літаральна з пісара, потым ён уладкаваўся ў малых дольцах у сельсавет, і там змяняў розныя пасады і стаў старшынёй сельсавета. І для мяне заўжды дзіўны момант, што маючы кіраўнічую пасаду ў вельмі юным узросце, ў 19 гадоў, ты выбіраеш не ісці далей па гэтай лесвіцы, а выбіраеш літаратуру. Гэта натхняльна, гэта ўражвае, і мне здаецца, гэта вельмі цікава і не падобна на тое, што можна сустрэць у наш час. Яшчэ цікавы факт тое, што Броўка любіў пісаць вершы, лежачы на канапе. Вось у нашых мемарыяльных пакоях ёсць канапа, на якой ён любіў пісаць у бібліятэцы паэта. Таксама ёсць тахта ў яго кабінеце, што ў цэлым не вельмі тыпова для працоўнага кабінета, бо Броўка ён любіў у сваім кабінеце працаваць і прымаць людзей. Гэта былі і дэпутаты, і перакладчыкі, і вядомыя літаратары, але ў яго там стаіць тахта. Таму што натхненне, хутчэй за ўсё, да паэта прыходзіла менавіта ў гарызантальным стане. І чаму не? Трэці факт, мне здаецца, вельмі важны і які заўжды абмінаюць увагай. Я не магу пра гэта не сказаць як супрацоўнік музея. Гэта тое, што Броўка з'яўляўся галоўным рэдактарам першай беларускай энцыклапедыі. Гэта мала актуалізуецца. Шчыра сказаць, у школьнай праграме я не ўпэўнена, што ўвогуле пра гэта кажуць. Але ж зразумець, асабліва для сучаснага чалавека ці, магчыма, школьніка, што Пятрусь Броўка займаўся стварэннем папяровага інтэрнэту, калі яшчэ не было інтэрнэту, гэта грунтоўна, і гэта тое, што трэба ведаць. І вось яшчэ адно такое пытанне, якое я апошнім часам часта задаю сваім суразмоўцам. Якое б вы пытанне хацелі ад мяне паслухаць, якое я вам не задаў? І што б вы на яго адказалі? Магчыма, я б хацела пачуць пытанне, не ведаю, пра самае лепшае месца ў Беларусі. Ну, калі ласка, адказваеце. Для мяне гэта будзе мая малая радзіма. Гэта Бабруйск, маленькі цудоўны горад са старой архітэктурай, з вялікай багатай гісторыяй, які пастаянна развіваецца, у які заўжды прыемна вярнуцца і прайсціся па старых вуліцах. Таму вось так. Ну што ж, я жадаю вам
Дар'я, поспехаў. Я жадаю вам, па-першае, абараніць у бліжэйшы час дысертацыю. Вы гаварылі, яна ўжо амаль гатовая. А потым выдаць тую кніжку, пра што вы марыце. Ну і, канешне, ўсяго самага лепшага ў жыцці, што вы хочаце. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была пісьменніца, літаратуразнаўца, навуковы супрацоўнік музея Петруся Броўкі Дар'я Карчашкіна. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.